Беларусь змяняе палітыку ў змаганні з коронавірусам. Са мною на сувязі Андрей Елисеев, кіраўнік цэнтру, які даследуе еўразійскія дзяржавы ў пераходны перыяд. East Center. Андрей вядзе маніторынг дзеянняў уладаў Беларусі ў змаганні супраць коронавірусу. Яму нават прысвяцілі ўвагу ў артыкуле газеты адміністрацыі прэзідэнта «Беларусь сегодня». Андрей, добрый день. Добрый день. Ці ў Беларусі наогул ёсць выразная стратэгія змагання з эпідэміяй? Беларусь ажно каля 6 тыдняў ужывала абмежавальную стратэгію барацьбы, скіраваную на ізаляванне контактаў людзей з пацверджаным коронавірусам. І толькі літаральна 2 днямі таму гэтая стратэгія была змененая на карысць болей шырокіх захадаў сацыяльнага дыстанцыянавання, напрыклад, іншых еўрапейскіх краінаў. То бок беларускае міністэрства аховы здароўя побачыла, што ранейшая стратэгія не спраўляецца. Мы бачым вельмі высокі рост выпадкаў захворвання, і таму нарэшце была змененая стратэгія з больш шырокімі захадамі. Андрей, чаму, на твою думку, апошнімі днямі рэзка цягам аднаго дня прыкладна на 40% выраслі афіцыйныя дадзеныя наконт асобаў інфікаваных у Беларусі на COVID-19? В чым справа? Тут можа быць 2 здагадкі, іхная камбінацыя. Першае, што пачалі рабіць большую колькасць тэстаў, і другое, гэта тое, што аб'ектыўна ў Беларусі вельмі паскорылася пашырэнне эпідэміі. Андрей, вось гэты каранцін, он введзены толькі часткова і толькі ў Менску, так? Як вы ацэньваеце вось гэтыя дзеянні? Наколькі гэтыя дзеянні адэкватныя да той пагрозы эпідэміялагічнай, якая в Беларусі цяпер ёсць? Я ў сваіх публікацыях неаднакроць зважаў, што Беларусі варта прыняць шырэйшыя захады як мага раней. Я лічу, што захады ў змаганні з эпідэміяй прымаюцца не своечасовыя, не сістэмныя, не поўныя, і галоўная праблема – гэта таксама неякаснае інфармаванне насельніцтва. З аднаго боку, апошнімі днямі пачалі прымацца пэўныя лепшыя захады і большыя захады. З іншага боку, па-ранейшаму у дзяржаўных медыях прымяншаецца небяспека эпідэміі, высмейваюцца, і, вядома, гэта збівае з панталыку вялікую колькасць людзей. Вось, што тычыцца увядзення ў зман грамадскасці ў Беларусі дзяржаўнымі медыямі, ідэальны прыклад – гэта артыкул Андрэя Мукавойшчыка, гэта публіцыст «Беларусь сегодня», былая Савецкая Беларуся, орган адміністрацыі прэзідэнта, афіцыйны орган адміністрацыі прэзідэнта. Да? У гэтым артыкуле Мукавойшчык высмеяў, між іншым, вашыя маніторынгі, вашу крытыку дзеянняў уладаў. Як вы думаеце, чаму у «Беларусь сегодня» яны выбралі такую тактыку, дзе крытыкуюць тых аналітыкаў, тых палітолагаў, якія крытыкуюць дзеянні ўлады? По-моему, гэта абсурдная сітуацыя. Яны павінны тлумачыць тое, што адбываецца, дапамагаць людзям, а замест гэтага яны ўзяліся за вас. Гаворка не толькі пра яго, гаворка пра дзяржаўныя тэлеканалы. Дзяржаўныя тэлеканалы круцяць нейкіх каментатараў, якія гавораць, што гэта, маўляў, усё змова нейкіх уплывовых сілаў, што гэта прыдуманая эпідэмія, каб выклікаць паніку, каб такім чынам заваяваць беларускія эканамічныя актывы. Вядоўцы шматкроць гавораць пра тое, што назіраецца псіхоз і паніка, якія страшнейшыя за сам вірус. Тэлеканалы, гаворачы пра летальныя выпадкі, абавязкова падкрэсліваюць, што гэта людзі з мноствам хранічных захворванняў, як бы намікаючы, што яны былі у кожным разе наканаваныя і так далей. Чаму так адбываецца? Ну, гэта дзяржаўныя медыі проста плятуцца ўслед за пазіцыяй кіраўніка дзяржавы. Гэта, вядома, абсурдызацыя адбываецца зараз, калі з аднаго боку па-ранейшаму гаворыцца пра псіхоз, але з іншага боку фармальна, нефармальна прымаюцца ўсё большыя захады, але, канешне, не своечасова. Як бы вы гэта патлумачылі? Чаму все-таки улады пайшлі на гэтыя змены, так? Ці тут важная пазіцыя Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, якой прадстаўнік у Беларусі заклікаў да каранціну некалькі дзён назад? Ці, можа быць, беларускія медыкі пераканалі Лукашэнку? Ну, бо, вядома, ён у нас галоўны лекар, ён раіць, як лекавацца. Што паўплывала вось на гэтую змену? Гэта хіба камбінацыя і сапраўдныя лічбы,
мы бачым, што ў Беларусі лічбы росту кейсаў коронавіруса нашмат большая за ўсе суседнія краіны ў апошнія 5 дзён. Па-другое, сапраўды гэта можа быць вельмі звязана з місіяй арганізацыі аховы здароўя, бо звярніце ўвагу, ўсе розныя захады і прынятая пастанова Саўміна пра самаізаляцыю і пастановы Менскага выканаўчага камітэта і падбухторванне Беларускага саюза жанчын і Белай Русі заняцца дабрачыннай дзейнасцю дапамогі медыкам. Гэтыя ўсе і іншыя захады, яны літаральна выбухнулі вось в апошнія дні. Яны былі ўжытыя ці падчас наведання гэтай місіі, якая сёння завяршаецца, ці 1-2 дні да яе. Андрей, мне сегодня неофициально стало ведомо, что Александр Лукашенко отменил свою поездку у Березовку. Березовка – это город каля Лиды, ведомый своим шклозаводом. И этот город, ну, традиционно рыхтовали до приезду кіраўніка державы, вылизывали, там, малевали все и так далее. Але ось стало, принамсі, неофициально ведомо, что он туда не поедет, так? Как вы думаете, что это вот бравада, это мачо Лукашенко, все сдулся, уже бравада его не скончилась, и он теперь уже не будет сустракаться там на заводах и фабриках? Мабуть, бо што мы бачым апошнія дні, Лукашенко, ён просто следаваў свайму плану, бо зараз мы як бы маем прэзідэнцкую кампанію. І кожны тыдзень было наведванне нейкага прадпрыемства, як гісторыя поспеху. Прадпрыемства Адані ў Менску, Белгіпс, Сервалюкс. І вось гэтыя гісторыі поспеху, якія там былі запланаваныя паказаць, яны наклаліся з гэтай сітуацыі эпідэміі, якія патрабавалі кардынальных і рашучых дзеянняў. Тым не менш, Лукашенко чамусьці все ніяк не вырашаўся змяніць вось гэты план і дзейнічаць рашучае ў змаганні з эпідэміяй. Мажліва, гэта знак на тое, што нарэшце да ўладнага кола дайшлі сапраўдныя рызыкі, мажлівыя вялікія рызыкі, звязаныя з гэтай эпідэміяй. Мажліва, ў гэтым стала. Андрей, у нас помалу заканчивается час, еще засталося некалькі хвілінаў. Я вось про што хотел запытаць. Так, вось кажуць, Беларусь і Швецыя – гэта две дзяржавы, которые не ўвялі карантин, і гэта слушна, так? Прынамсі на гэта часто спасылаюцца і праціўнікі карантину, і таксама дзяржаўныя медыі, так? Ці гэта слушнае параўнанне беларускага рэжыму, так як бы змагання з эпідэміяй, ці хутчэй бездзейнасці беларускіх уладаў, ці недастатковай дзейнасці і таго, што адбываецца ў Швецыі? Гэта не зусім слушнае параўнанне. Тое, што ў Швецыі і Беларусі не прынята карантынных захадаў, гэта сапраўды іх аб'ядноўвае, але тут падобнасці завяршаюцца, бо в сапраўднасці Швецыя ўжо амаль як месяц прыняла сістэмныя захады сацыяльнага дыстанцыянавання. Былі ўжо як амаль як месяц забароненыя масавыя мерапрыемствы, зачыненыя навуковыя установы, апрача пачатковых школаў, прамоцыя змяншэння міжчалавечых кантактаў усякага роду. В Беларусі гэта толькі з нядаўніх пораў пачынае пашырацца вось гэтыя захады, і пагэтуль яны дагэтуль на поўніцу не ўведзеныя, дагэтуль не все, напрыклад, навучальныя установы пераведзеныя на дыстанцыёнку. Таму тут параўноўваць Беларусь і Швецыю трэба вельмі асцярожна. Швецыя хоць не вела карантын, але нашмат раней прыняла меры, якія абмяжоўваюць міжчалавечыя кантакты і такім чынам замароджваюць развіццё эпідэміі. Андрей, у нас уже скончился час, у меня, видать, апошняе пытанне. Што б вы раілі, ну, конечно, не як медык ці вірусолог, але як палітолог, які назірае і аналізуе дзеянні і рашэнні уладаў суседніх дзяржаваў у барацьбе з коронавірусам і беларускіх уладаў. Што б вы параілі, што варта зрабіць беларускім уладам, пакуль яшчэ ёсць хоць крыху часу? Можа быць, парад трэба 9 траўня ўжо цяпер адмяняць? Парад гэта адназначна. Я лічу, што пра гэта не можа быць гаворкі, ні пра парад, ні пра велікодныя святы. Я магу сказаць толькі, што чым болей беларускія ўлады адкладаюць прыняццё болей шырокіх захадаў па змаганню з эпідэміяй, тым больш яны самі себе ставяць у сітуацыю, калі эпідэміялагічная сітуацыя можа выйсці з-пад кантролю, і тады сапраўды давядзецца ўводзіць вельмі шырокія захады, ажно да карантынных, што беларускія ўлады вельмі не хочуць. Таму парада вельмі простая, трэба неадкладна ўводзіць болей шырокія захады сацыяльнага дыстанцыянавання і ўжо зараз разгледзець мажлівасць, калі не агульнанацыянальных карантынных мераў, дык прынамсі ў тых мясцовасцях, дзе заўважнае агменне эпідэміі.
Дякую, Андрей. Я нагадаю, што маім суразмоўцам быў Андрей Елисеев, кіраўнік Іст-цэнтру, які займаецца аналізам рэформаў у постсавецкіх дзяржавах у Еўразіі. І Андрей займаецца маніторынгам дзеянняў беларускіх уладаў у змаганні з эпідэміяй. Дякую, Андрей. Каля 3,5 мільёнаў беларусаў жывуць за мяжою. Найбольшыя дыяспары ў США і Канадзе, Расіі ды ў краінах еўразвязу. І ў кожнай краіне праз эканамічныя наступствы каранавірусу людзі цярпяць страты. Прасвет падрыхтаваў сюжэт пра тое, як пераадольваюць эканамічны прастой беларусы, якія жывуць у блізкіх да нас краінах Заходняй Еўропы, Літве, Чэхіі ды Польшчы, і як рэагуюць на праблемы бізнесу улады гэтых дзяржаваў. Zminimalizować ryzyko zakażenia. Да пачатку эпідэміі ў Польшчы пражывалі каля 60 тысячаў некарэнных беларусаў. Цягам апошняга месяца некалькі тысячаў пакінулі краіну. Наш земляк Олег застаўся. Улічваючы тое, што будуць некія даплаты са стороны ўраду, то мне здаецца, што некалькі месяцаў можна будзе прадзяржацца 1, 2, 3 максімум. Але далей будзе цяжка. 8 красавіка ўрад пацвердзіў. Вялікае кола прадпрымальнікаў атрымаюць дапамогу. Олег таксама. Ён кіруе аўтамыйняй у буйным гандлёвым цэнтры польскай сталіцы Злотых Тарасах. Цяпер у беларуса прастой, бо пляцоўку закрылі яшчэ на хвалі 3-го ўзмацнення каранцінавых захадаў. 8 красавіка правілы ўзмацніліся зноў. Падоўжваем на 1 тыдзень. Да 19 красавіка усе прынятыя раней захады бяспекі адносна закрыцця гандлёвых цэнтраў, тэатраў, масавых мерапрыемстваў. На 2 тыдні да 26 красавіка працягваем каранцін у школах і ў паветраным спалучэнні. Закрытымі застануцца межы. Кожны дадатковы тыдзень каранціну – гэта велізарныя страты для буйных кампаніяў, такіх як 321 Спшедана, якая займаецца продажам аўтамабіляў і ўваходзіць у сусветны канцэрн Насперса. Кіраўнік кампаніі беларус Алесь Карцель. Сидеть с 3 детьми дома месяц – это не так легко, как подаецца. Это раз. Другое, конечно, коли это датычыць бизнеса, то спадки есть. Есть спадки по приходах, есть спадки по клиентах. И можно сказать, что это каля 50% на дадзены момент. Можно, как бы, калі маржа у тебе 15-20%, то, як вы разумееце, гэта штосьці, што ўсе працуюць на мінус. Мяжа з Польшчаю закрытая прынамсі да 3 траўня, а мяжа з Літвою, як і каранцін унутры краіны, пакуль што да 27 красавіка. Тамтэйшыя навукоўцы разлічылі, што колькасць інфікаваных можа дайсці да 3000, а спыніць распаўсюд вірусу дапамогуць толькі яшчэ 2 месяцы жорсткага каранціну. Гэта непасрэдна выданне, якое планавалася раздрукаваць перад канферэнцыяй, якую, на жаль, адмянілі. Яшчэ 2 месяцы каранціну крытычная для краіны, лічыць беларуска з Вільні дызайнерка Вікторыя Андруковіч. Змянілася колькасць працы, і, конечно, я не ў такой дрэннай сітуацыі, як людзі, які згубілі працу, ці людзі, якія вымушаны зараз не працаваць за свой кошт. Але агулам літвійскія ўлады зараз прапануюць фінансавую падтрымку. З 70 тысячаў беларусаў Літвы субсіды атрымаюць тыя, хто працуе афіцыйна і пацярпеў праз эканамічныя наступствы каронавірусу. Згубіў працу ці мае прастой. Дапамога ад 60 да 90% ад афіцыйнага заробку. 270 еўра – фіксаваная стаўка для індывідуальных прадпрымальнікаў. Дапамогу бізнесу гарантавалі і ўлады Чэшскай рэспублікі. Атрымаюць яе тыя, хто захавае заробкі для працаўнікоў. Пакінуць каманду цалкам выгадна не для ўсіх. У беларуса з Прагі Алексея Шыдлоўскага турыстычны бізнес. Гатэль не працуе. З 38 засталося толькі 10 працаўнікоў. Зараз у нас нейкія пайшлі паслабленні, кожных нейкія 3 дня нешта адчыняюць. Але тое, што людзям больш патрэбна, там, крамы, каб зрабіць новыя ключі для кватэры, крамы, каб купіць абутак і так далей, тое, што в першую чаргу. Ясна, што турызм будзе апошнім. Чэхія ў ліку першых у Еўропе краінаў адрэагавала на эпідэміялагічную пагрозу, увяла надзвычайнае становішча. Жорсткія захады аказаліся эфектыўнымі. Днямі каранцін ужо паслабілі, дазволілі займацца некантактным спортам на адкрытых пляцоўках, адчынілі нехарчовыя крамы і рамонтныя майстэрні.
Але надалей і ў Чэхіі, і ў Літве абавязкам грамадзянаў застаецца захоўваць сацыяльную дыстанцыю на вуліцы і закрываць рот і нос маскамі. Польшча далучыцца да выканання гэтага правіла ад 16 красавіка. Апроч масак можна будзе карыстацца шалікамі ці хусткамі.